Poštovane koleginice i kolege, počinje naša druga sekcija u kojoj ćemo čuti 4 referata. Molim one koji govore da govore samo po 15 minuta, da ne budemo duži od toga. Nažalost, sa nama nije profesor Aleksandar Lukašanec, dugogodišnji predsednik naše komisije, ali on je ipak sa nama online. Nije uživo sa nama, ali je sa nama online i on će izlagati prvi referat. Naslov njegovog referata, ja ću, izvinite, pročitati na srpskom, derivaciono gnezdo, mesto u sistemu kompleksnih celina tvorbe reči, sinhronijske granice. Шановні колеги, я вельмі рад вас усіх бачыць і вельмі шкадую, што не магу быць разам з вами. Тема майго выступлення абумоўлена наступным. Так аказалася, што амаль 3 гады назад у мяне нечакана з'явілася шмат свабоднага часу, і я вырашыў заняцца той справай, на якую раней у мяне не заставалася часу. Я вырашыў пачаць працу над словаўтваральным слоўнікам беларускай мовы. Над словаўтваральным слоўнікам беларускай мовы. І сённяшнія ўсе мае такія разважанні будуць звязаны менавіта з гэтай працай і перш за ўсё з пачатковым этапам, гэта адборам слоўнага матэрыялу і праблемы класіфікацыі і ўпарадкавання. Таму што стварэнне словаўтваральнага слоўніка нацыянальнай, у нашым выпадку беларускай мовы, патрабуе вырашэння раду як тэарэтычных, так і практычных праблем. І адной з такіх пачатковых праблем, як мне здаецца, з'яўляецца вызначэнне адзінкі апісання ў словаўтваральным слоўніку і спосабаў яе прадстаўлення. Таму што гэта важна як для выбару тыпу словаўтваральнага слова, як для прынцыпаў адбору і сістэматызацыі фактычнага матэрыяла, для структуры слоўніка і іншага. Калі гаварыць пра адзінкі словаўтварэння, то на гэты час я не памылюся, калі скажу, што у прынцыпе у славянскім словаўтварэнні распрацавана класіфікацыя адзінак словаўтварэння, і ўсе яны падзяляюць на 2 вялікія групы: субстанцыянальныя і класіфікацыйныя. І як мне ўяўляецца, у прынцыпе ніхто не супярэчыць супраць такой класіфікацыі адзінак словаўтварэння. Для субстанцыянальных адзінак словаўтварэння адносяцца база, матывавальная аснова слова і гэтак далей, фармант, словаўтваральны прэфікс, суфікс і матываванае слова. І гэтыя адзінкі, сутнасць іх, адлюстроўваюць фундаментальную уласцівасць мовы наогул, а іменно здольнасць суадносіць гук і значэння. Пра гэта пісаў яшчэ ў 1987 годзе Алексей Георгиевич Лыкаў. Да класіфікацыйных адзінак адносяцца словаўтваральная пара, ланцужок, вы бачыце это на экране, і яны ўяўляюць сабой абстрагаваныя класы аб'ектаў, гэта значыць прытворных слоў ці матываваных слоў, якія аб'ядноўваюцца на падставе агульнасці ў іх якой-небудзь, так сказаць, характарыстычнай прыкметы. Такім чынам атрымліваецца, што па сутнасці класіфікацыйныя адзінкі гэта не адрэзкі жывога маўлення, а толькі даследчыцкія пабудаванні конструкций субстанцыянальных моўных адзінак. Далей на экране, я постараюсь не зацягваць час, вы бачыце прыклады словаўтваральнай пары, словаўтваральнага ланцужка, словаўтваральнай парадыгмы, словаўтваральнага раду і, нарэшце, словаўтваральнага гнязда. З гэтых прыкладаў абсалютна відаць, што структура словаўтваральнага гнязда вызначаецца суадносінамі адзінак двух планаў: сінтагматычнага і парадыгматычнага. У сінтагматычным плане словаўтваральнае гняздо ўяўляе сабой сукупнасць словаўтваральных ланцужкоў, а ў парадыгматычным сукупнасць словаўтваральных парадыгм. Так напісаў Александр Николаевич Тихонов у артыкуле «Словаўтваральнае гняздо» у энцыклапедыі «Руская мова». Такім чынам атрымліваецца, што ў адрозненне ад астатніх лінейных класіфікацыйных адзінак структура словаўтваральнага гнязда мае нелінейны характар і ў гэтым сэнсе з'яўляецца самай складанай. Але я хацеў бы зрабіць адну заўвагу у сувязі з трактоўкай словаўтваральнага раду, які Паліна Аркадзівна Соболя калісьці лічыла самай складанай комплекснай адзінкай.
Таму што спецыфіка словаўтваральнага раду з'яўляецца ў тым, што ён аб'яднальным элементам у ім выступае словаўтваральны фармат. І такім чынам, у параўнанні з словаўтваральным гняздом ён больш просты па структуры, таму што мае лінейны характар і ў гэтым сэнсе суадносіцца са словаўтваральнай парадыгмай па структуры, і больш складаны па наборы сваіх кампанентаў, таму што аб'ядноўвае вытворныя ці матывавальныя адзінкі розных гнёзд. Калі кожная канкрэтная словаўтваральны ланцужок ці словаўтваральная парадыгма не выходзіць за межы аднаго канкрэтнага словаўтваральнага гнязда, то словаўтваральны рад, кампаненты словаўтваральнага раду абавязкова выходзіць за межы аднаго словаўтваральнага гнязда. Такім чынам ён мае такое прамежкавае становішча паміж класіфікацыйнымі адзінкамі. І ў сувязі з гэтым, калі пагадзіцца з такой класіфікацыяй адзінак словаўтварэння, узнікае пытанне, якія адзінкі словаўтварэння з'яўляюцца аб'ектам апісання ў словаўтваральным слоўніку. Безумоўна, адказ можа быць толькі такі: субстанцыянальныя. Гэта ў першую чаргу словаўтваральныя фарманты і матываванае слова. Далей другое пытанне: якая роля класіфікацыйных адзінак у словаўтварэнні ў словаўтваральных слоўніках? Таксама, на мой погляд, зыходзячы з таго тлумачэння, адказ таксама можа быць адназначны. Класіфікацыйныя адзінкі словаўтварэння служаць своеасаблівым спосабам прадстаўлення і сістэматызацыі субстанцыянальных адзінак у словаўтваральным слоўніку. Пытанне трэцяе: якія адзінкі словаўтварэння дазваляюць найбольш поўна апісаць сістэму словаўтварэння нацыянальнай мовы ў словаўтваральным слоўніку? Я, як аўтар алфавітнага беларускага словаўтваральнага слоўніка, хочу адназначна сцвярджаць, што менавіта словаўтваральнае гняздо дазваляе найбольш поўна апісаць словаўтваральную сістэму мовы і паказаць месца кожнага матываванага слова ў гэтай сістэме. Больш таго, трэба адзначыць, што ад выбару адзінкі апісання залежыць і тып словаўтваральнага слоўніка. Калі, так сказаць, за адзінку апісання прымаецца словаўтваральны фармат, то гэта слоўнікі словаўтваральных марфем. Гэта і слоўнік словаўтваральных афіксаў сучаснай рускай мовы Лапаціна, Улуханова, гэта і украінскі слоўнік афіксаў афіксальных марфем украінскай мовы і другія. А уласна словаўтваральны слоўнік таксама вядома. Гэта і словаўтваральны слоўнік рускай мовы, гэта і слоўнік гнёзд словаўтваральных сучаснай польскай мовы, гэта і словаўтваральны слоўнік беларускай мовы і шмат іншых. Але, зноў жа, пры, так сказать, распрацоўцы структуры слоўніка словаўтваральнага, нават калі ўжо, так сказать, узяць за аснову, так сказать, сістэматызацыі слоўнага матэрыялу ў слоўніку словаўтваральнага гняздо, ёсць, так сказать, узнікае неабходнасць устанаўлення тыпалогіі словаўтваральных гнёздаў. І параметрамі такой тыпалогіі могуць быць самыя розныя крытэрыі. Дарэчы, я хацеў бы адразу сказаць, што далей мой даклад у некаторым сэнсе перасякаецца і з дакладам Евгеніі Капілоўскай, і гэта мне было вельмі прыемна пачуць. Значыць, калі браць структурны параметр, то, на мой погляд, можна выдзяляць наступныя тыпы словаўтваральных гнёзд. Нулявыя, гэта словы з нулявой вытворнасцю, так, лінейныя гнёзды, якія разгортваюцца па адной восі каардынат. І сярод іх могуць выдзяляцца дзве разнавіднасці. Сінтагматычныя, гэта калі гняздо з'яўляецца або словаўтваральнай парай, або словаўтваральным ланцужком, прыклады вы таксама бачыце, або парадыгматычныя, калі гняздо супадае з словаўтваральнай парадыгмай. Прыклады таксама я паказваю, не буду паўтараць, каб так не займаць часу. І нелінейныя, гэта уласна словаўтваральныя гнёзды, якія разгортваюцца па дзвюх восях каардынат. Гняздо як аб'яднанне словаўтваральных ланцужкоў і словаўтваральных парадыгм. Таксама прыклады класічнага словаўтваральнага гнязда, якое з'яўляецца найбольш складанай у структурным плане адзінкай словаўтварэння. Далей, можна, так сказать, зрабіць класіфікацыю словаўтваральных гнёздаў па ступені разгортвання. І зноў жа, мы выдзяляем тут нулявыя гнёзды, гэта значыць невытворныя словы з нулявой, так сказать, словаўтваральнай актыўнасцю, аднаступенчатыя гнёзды, двухступенчатыя, трохступенчатыя і гэтак далей. У дадзеным выпадку я добра разумею кур'ёзнасць
вот этого выделения нулевых словотворальных гнездов, але мне здаецца, что такі падыход мае месца на існаванне, мае, так сказать, право на існаванне і можа мець важное методологічнае значение для распрацоўкі структуры самого слоўніка. Таму што, па-першае, ён дазваляе ўключаць словы з нулявой вытворнасцю ў агульны реестр загалоўных слоў гнездавога слоўніка і так сказать, в этом выпадку, так сказать, возникает необходимость робить специальный додаток слов с нулевой вытворностью, как это сделано у словотворальном словнику русской мовы Александра Николаевича Тихонова. Вот. И больше того, такой словник является больше послідовним, на мой погляд, и зручным для користання, потому что кожное слово, якое включается в словотворальный словник, повинно атрымаць словоутваральную характеристику. А это значит, словоутваральную характеристику повинны атрымаць не только вытворные слова членимые, але и невытворные у тым ліку и с нулевой словоутваральной, так сказать, магчимостью, потому что это так само его словоутваральная характеристика. Далее можно применить такие параметры, как колькостный параметр. И тогда снова выделяются однокомпонентные гнезды, двухкомпонентные, шматкомпонентные и так далее. Причем для шматкомпонентных магчыма додатковая колькостная градация, так сказать, малые гнезды, допустим, умовно я говорю, малые гнезды до 10 компонентов, средние до 100 компонентов, великие свыше 100 компонентов. Вот. Ну и нарешті, я вот хочу тут назвать граматичний параметр. Паводле частиномовних приналежностей згодного слова гнезда. Ну и зразумела, это словотворальное гнездо назовников, приметников, дієслова и так далее. Это вельми формальный критерий, але тем не менш, он так само мае, так сказать, повинен улічваться, тому что это, так сказать, дозволяє, так сказать, обмерковать питання, який тип гнездового словотворального словника найбільш оптимальний. Універсальний алфавітний, як словотворальний словник русской мови Тихонова, чи частиномовний, як словотворальний словник гнезд, як словник гнезд словотворальних польської мови. Мой отказ буде такий, що все ж таки я віддаю перевагу такому универсальному алфавитному словотворальному словнику, где все гнезды, незалежно от частины мовы зыходного слова, размешаны в алфавитном порядку. И тем лику, так сказать, сярод этих вот гнезд, реальных гнезд, повинны бы свое место займать и вот эти нулевые гнезда, это значит невытворное слово с нулевой мотивованностью. Ну и далее. При створении, вот, при отборе материалу, типа першапачатковой классификации материалу, я сутыкнулся с такой проблемой, как, так сказать, синхронные межи словотворального гнезда. Тут возникает несколько проблем. По-перше, соотнесение формальной и семантичной мотивованности. Потому что в этом смысле я, напевно, уже нема часу у меня для того, не хапает часу для того, анализовать приклади, але, допустим, вот у белорусской мовы есть слово «чинить», «робить», «учинять», «творить», «створать». У тем лику абсолютно нормальными являются такие фразы как «чинить суд», «чинить перешкоды». І одразу возникає питання: «Отчинить двері», «зачинить окно», «Уваходить у склад словотворального гнезда «чинить» ці утвараюць самастойныя гнезды». Зноў жа, калі падыходзіць строга синхронного пункту гледжання, напэўна, «отчинить» і «зачинить» трэба разглядаць як самастойныя гнезды, як невытворныя, немотиваваныя словы, якія утвараюць самастойныя гнезды, так як «обуть», «разуть», «одеть», «раздеть». Так, далее, зноў жа, межы синхронного словоутварального гнезда. Например, у словоутваральным словнику Тихонова есть, у белорусской мове зафиксованы словы наркоз, наркозный и наркотик, наркология и так далее, у тым ліку и 12 складаных слов с компонентом нарко. У словнику Тихонова это все словы, на русские словы, наркоз, наркозный, наркотик, наркология, подаются у одном гнезде, вершине якого является слово наркотик. А мне возникает питание: два это гнезды ці одно? Коли одно гнездо, то какое слово выступает в вершине? Наркоз ці наркотик? Ці варто их объединовывать у одно гнездо с вершиней нарко? Вот это так само такие питания, які возникают при классификации фактичного материалу,
І зноў жа, калі падыходзіць синхрон са строга синхронных пазіцый, напэўна, ўсё ж таки на сённяшні дзень варта размяжоўваць два словаўтваральныя гнязды: наркоз і наркотык, якія могуць аб'ядноўвацца у прынцыпе ў одно вот это каранёвае гняздо з пачатковым элементам нарка. Наступны момент зноў жа звязаны з синхроннай інтэрпрэтацыяй матываваных слоў. Выбор вяршыні синхроннага словаўтваральнага гнязда. Зноў жа прыклад класічны. У словаўтваральным слоўніку Ціханова слово «смех» з'яўляецца загалоўным словам гнязда і так далей, і даюцца ўсе астатнія яго вытворныя. А мяне у гэтым сэнсе ўзнікае пытанне, што ж павінна быць вяршыняй словаўтваральнага гнязда? Смех ці смяяцца? І вот я, зыходзячы з сучаснага стану беларускай мовы, перавагу аддаў бы ўсё ж таки слову смяяцца. І нарэшце апошняе пытанне, якое вельмі важным мне з'яўляецца, гэта складана скарочаныя словы і літарныя абрэвіятуры ў складзе словаўтваральных гнёзд. Я лічу, што літарныя абрэвіятуры, асабліва запазычаныя, якія ў мове, напустим, у беларускай мове з'яўляюцца невытворнымі, як прыклад НАТО і ЧК, павінны ўтвараць самастойныя гнёзды. І гэтак жа сама павінны ўтвараць самастойныя словаўтваральныя гнёзды і многія іншыя літарныя абрэвіятуры, а таксама складана скарочаныя словы, як тыпу камсамол калгас, якія ўжо пачалі жыць самастойным жыццём. Значит, з адпаведнымі каментарямі, але гэтыя словы павінны ўключацца як загалоўныя словы словаўтваральнага гнязда у агульны реестр слоўніка, які будзе стварацца. На гэтым я хочу закончыць і сказаць у заключэнне, што стварэнне поўнага словаўтваральнага слоўніка з'яўляецца важнай задачай нацыянальнай лексікаграфіі. Другое, што толькі гнездавы словаўтваральны слоўнік дазваляе найбольш поўна апісаць словаўтваральную сістэму нацыянальнай мовы і паказаць месца кожнага слова ў ёй. Распрацоўка словаўтваральных гнёзд павінна грунтавацца на строга синхронных падыходах і ўлічваць семантычную і фармальную матываванасць. Словаўтваральныя гнёзды ў слоўніку павінны размяшчацца па алфавітным прынцыпе, і ў алфавітны рэестр слоўніка мэтазгодна ўключаць словы з нулявой вытворнасцю, а таксама літарныя абрэвіятуры. Все гэтыя свае, так сказать, разважанні я пастараюся больш грунтоўна выкласці і, так сказать, абгрунтаваць у, так сказать, пісьмовым варыянце, так сказать, артыкула, які будзе падрыхтаваны па выніках гэтага выступлення. А на гэтым я, так сказать, хочу закончыць, і, здаецца, я не моцна перавысіў свой час. Дзякуй за ўвагу.